Палізняволенага Віктора Баварыку паставілі на прафілактычны ўлік за нарэзку сала. Былога банкіра і экс-прэтэндэнта на прэзідэнцтва адміністрацыя Новаполацкай калоніі лічыць схільным да захопу закладнікаў і праяўленню агрэсіі, бо пакінуў ножом драпіны на падваконні. Аб'ектыў у эфіры, з вами Віталь Бабін, вітаю і запрашаю на галоўнае інфармацыйнае выданне дня на Белсаце. Беларусь чакае рост эканомікі, цвердзіць Еўразійскі банк развіцця. Адбудзецца цуд? Гэты прагноз яго варта інтэрпрэтаваць як расейцы прагназуюць эканамічны рост для Беларусі. І расейцы маюць намер падтрымаць беларускую эканоміку ў цяперашніх умовах. За знішэнне дзвюх рэлейных шафаў крымінальны артыкул акт тэрарызму і здрада дзяржаве. У Магілёве пачалі судзіць бабруйскіх рэйкавых партызанаў. Стрелять по коленкам не было ніякай практычнай неабходнасці. Это мэта была толькі две мэты. Першая запалохаць, другая гэта помста. Коронавірус у Беларусі, айчынная вакцына до конца года і чаканне новага штамму. Эволюционно вирусу выгоднее не убивать своего носителя, а наоборот оставлять его в живых, чтобы иметь более широкое распространение в биологической среде. Гістарычныя падзеі, без якіх, магчыма, не было б нашай рэвалюцыі ў 2020 годзе. У Польшы адзначаюць 160-ю гадавіну пачатку паўстання Кастуся Каліноўскага. Ва ўрачыстасцях бярэ ўдзел і абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціханаўская. З месца падзеяў наш корэспандэнт Вітаў Ціўчык. Вітаў, добры вечар, калі ласка, перадаю табе слова на распавядзі апошняй падрабязнасці з Варшавы. Добрый вечер, Виталий. Добрый вечер, шановное господарство. Мы знаходимся на территории Варшавской цитадели, где пройшли жалобные урочистости з нагоды 160-х угодкаў пачатку паўстання, таго знакавага паўстання, у тым ліку для Беларусі. У гэтым месцы менавіта каралі смерцю паўстанцаў. Менавіта ў гэтым месцы таксама павесілі Рамуальда Траўгута, забілі апошняга дыктатара паўстання, які зрэшты таксама паходзіў з Беларусі, бо з кобрынскай зямлі. У урачыстасці прынялі ўдзел прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда, прэзідэнт Літоўскай рэспублікі Гітанас Наўседа. Дэлегацыя таксама была вялікая дэлегацыя беларусаў на чале са Святланай Ціханаўскай. Усе чальцы аб'яднанага пераходнага кабінету былі прысутныя. І таксама грамадзяне Беларусі, беларусы Варшавы, якія прыйшлі з чырвона-белымі сцягамі на гэтую урачыстасць, каб узгадаць нашых гераічных продкаў. У сваёй прамове прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда некалькі разоў згадваў беларусаў і змаганне беларусаў за свабоду, казаў пра тое, што Беларусь таксама мае быць вольнай, дэмакратычнай дзяржавай. Вядома, што Анджэй Дуда таксама выказаў моцную салідарнасць з украінскім народам, які цяпер змагаецца з тым самым ворагам, што і 160 гадоў таму змагаліся героі нашыя продкі. Таксама пасля прэзідэнта Анджэя Дуды слова ўзяў прэзідэнт Літоўскай рэспублікі Гітанас Наўседа, які ў сваёй прамове згадаў Кастуся Каліноўскага, які кіраваў паўстаннем у Беларусі і Літве. Таксама ён згадаў і пра беларусаў, і пра украінцаў, і пра палякаў, і пра літоўцаў, і пра тое, што гэта была супольная барацьба народаў за сваю айчыну. Разам з тым, таксама амбасадар Украіны Васіль Зварыч, амбасадар Украіны ў Польшчы, прывітаў прадстаўнікоў польскага, літоўскага, украінскага і беларускага народаў, пасля чаго прачытаў пасланне, ліст ад прэзідэнта Украіны Уладзіміра Зеленскага. І тут, на вялікі жаль, для нас, беларусаў, ёсць значная лыжка дзёгцю, таму што гэта была адзіная прамова прэзідэнта, у якой беларусы і Беларусь увогуле не згадваліся. Таксама вось на цырымоніі быў прысутны Александр Меленкевіч, беларускі палітык, у якога продкі ўдзельнічалі паўстанні Каліноўскага. І ён таксама сказаў, што гэта такая прыкрасць, таму што ў гэты час мы павінны быць разам, і мы павінны быць салідарнымі ў змаганні супраць Масквы. Студыя. Дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Вітаў Ціўчык наўпрост з варшаўскай цытадэлі быў з намі. На сувязі, уласна, афіцыйныя ўрачыстасці працягваюцца і на замкавай плошчы ў польскай сталіцы. З падрабязнасцямі ўжо неўзабаве нашая калега Аліна Скрабунова ў студыі Белсат, так што не пераключайцеся.
Хутка у яе даведаемся усе падрабязнасці. Ну а у Вене творчае аб'яднанне тутэйшыя пры падтрымцы арганізацыі беларусы Аўстрыі стварылі графіці з нагоды 160-й гадавіны паўстання 1863 года. Побач на ім красуецца герб палка Кастуся Каліноўскага. Як зазначылі аўтары, у гонар беларускіх добраахвотнікаў, якія, як і іхныя продкі, змагаюцца супраць расійскай навалы. Ну а мы працягваем аб'ектыў з іншымі тэмамі. Зачыняюцца прадстаўніцтвы заходніх кампаніяў, падаюць паказнікі рознічнага гандлю, ды ВУП скарачаецца аб'ём інвестыцыяў. Гэта толькі частка таго, што характарызуе зараз падсанкцыйную беларускую эканоміку. Аднак на гэтым жа фоне чыноўнікі з Міністэрства працы абяцаюць павелічэнне пенсіяў, заробкаў бюджэтнікаў цягам году. Эксперты ж Еўразійскага банку развіцця даюць прагноз, што эканоміка Беларусі можа паказаць рост бліжэй да лета. Як такое магчыма і ці сапраўды магчыма, разбіраўся Владзіслаў Корсак. Трошкі сухой статыстыкі. Летась валавы ўнутраны прадукт Беларусі скараціўся больш як на 4,5%, прычым у снежні амаль на 5%. Падобныя ж тэмпы зніжэння захаваюцца і бліжэйшымі месяцамі, кажуць аналітыкі Еўразійскага банку развіцця. Людям невыгодно заниматься бизнесом, люди не могут себе дозволить заниматься бизнесом, вымушаны з'язджаць з краіны, згортваць сваё прадпрымальніцтва. Яны не могуць знайсці рынкі збыту для сваёй прадукцыі. Між тым, у Еўразійскім банку развіцця дапускаюць магчымасць, што эканоміка Беларусі бліжэй да лета можа перайсці да росту. Як такое магчыма ва ўмовах каляваеннай турбулентнасці ды заходніх санкцыяў? Расейцы прагназуюць эканамічны рост для Беларусі, і расейцы маюць намер падтрымаць беларускую эканоміку ў цяперашніх умовах. Што праўда, ёсць пытанне да трываласці такога падтрымання, бо перспектывы самой расійскай эканомікі даволі сумныя, кажа эканаміст. Між тым, беларускія чыноўнікі поўныя аптымізму. Напрыклад, міністарка працы і сацыяльнай абароны Ірына Касцевіч не перастае радаваць беларусаў новымі абяцаннямі. Кшталту цягам года падвысіць заробкі бюджэтнікаў прыкладна на 200 рублёў пры спрыяльнай эканамічнай сітуацыі. Праўда, Нацбанк стаўку рэфінансавання на палову пункта панізіў. Чем ниже ставка рефинансирования, тем дешевле финансовые ресурсы, соответственно, в том числе ресурсы тех же банков, которые вкладываются в различного рода инвестиционные проекты, и что в конце концов должно привести к вот этому росту ВВП. Но опять-таки мы должны понимать, что это все хорошо и замечательно, когда мы говорим о такой рыночной основе вот этих процессов. А гэта ўжо зусім не пра Беларусь з яе ручным кіраваннем эканомікай, дадае Настасья Лузгіна. Здорово. У той жа час сама Касцевіч узгадала пра больш за 2000 прадпрыемстваў, якія летась затрымоўвалі сваім работнікам заробкі. Цяпер жа, маўляў, сітуацыя стабільная, бо чыноўнікі зусім разабраліся. Ці так гэта, мы даведаліся ў гледачоў. Як бачым, большасць сапраўды атрымлівае заробкі своечасова. 12% сутыкаюцца з рэгулярным затрыманнем заробкаў. І толькі 1% сведчыць, што праблему ўдалося развязаць. Як зазначае Настасья Лузгіна, гэта акурат сведчыць пра фінансавы
фінансавыя праблемы на прадпрыемствах. Дадатковыя рызыкі дадае і ўсё большая залежнасць беларускай эканомікі ад расійскай, кажа экспертка. Вот эта вот зависимость от одного партнера, она накладывает дополнительные риски. То есть, не дай бог, что-то вот опять-таки ухудшится ситуация в России, это сразу же отразится и на белорусской экономике, соответственно, на каждом человеке, который проживает в Беларуси. А тым часам еўрапейскі звяз абмяркоўвае поўнае эмбарга на продаж у Беларусь тэхнікі так званага падвойнага прызначэння. Напрыклад, элементаў медычнага абсталявання, якія, як выявілася, Расія выкарыстоўвае для вытворчасці сваіх дронаў. Чакаюцца абмежаванні на экспарт у Беларусь электронікі, бытавой тэхнікі, прадметаў раскошы, алкаголю і цыгаретаў. Пад пагрозай банкаўская сфера. Новы пакет санкцыяў можа быць уведзены да гадавіны пачатку вайны з Украінай. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Ну і ў працяг тэмы 95 замежных кампаніяў летась пакінулі Беларусь. Сярод іх еўрапейскія і украінскія. У тым ліку расійскія юрыдычныя асобы, уладальнікамі якіх ёсць бізнес з еўрапейскага звязу США ды Японіі. Пра гэта паведаміў сайт Office Live. Самых знаных замежных кампаніяў, якія закрылі свае прадстаўніцтвы і бізнес на тэрыторыі нашай краіны, якія Soulpay, Johnson, Colgate, Palmolive. Былі зліквідаваны амаль усе прадстаўніцтвы кампаніяў з Украіны. Яшчэ 12 літоўскіх, 6 нямецкіх, 5 польскіх, а таксама латышскіх. Усяго бізнесы больш як 20 краінаў. З тых жа, хто атрымаў дазволы на адкрыццё, называюць 29 замежных установаў, 75% офісы расійскіх кампаніяў ці іх беларускія дочкі. У некаторых выпадках падраздзяленні міжнародных кампаніяў, напрыклад, Coca-Cola Soft Consulting, якія адкрылі офіс у Менску. Яшчэ адна тэма. Для адных злачынцы, для іншых герояў. У Магілёве пачалі судзіць 3 бабруйскіх рэйкавых партызанаў, затрыманых летась у сакавіку. Удзел у тэрарыстычнай арганізацыі, акт тэрарызму, здрада дзяржаве. Усяго 5 цяжкіх артыкулаў крымінальнага кодексу, паводле якіх у закрытым рэжыме судзяць Еўгена Мінкевіча, Дмітрая Клімова і Владзіміра Аўрамцава. Але ці тэрарысты на лаве падсудных, разбіраўся Алесь Яшченка. Сотні беларусаў у гэтак званым тэрарыстычным спісе КДБ. У спісе экстрэмістаў МУС амаль 2500 прозвішчаў. Перадусім гэта асобы, якія выйшлі на мірныя акцыі пратэсту ў 2020-м. На лаве падсудных у Магілёўскім абласным судзе рэйкавыя партызаны з Бабруйску, Дмітры Клімаў, Владзімір Аўрамцаў і Еўген Мінкевіч. Паводле рэжыму Лукашэнкі тэрарысты. Іх вінавацяць у падпале 2 рэлейных шафаў на чыгунцы летась у сакавіку. Судзяць у закрытым рэжыме паводле 5 артыкулаў крымінальнага кодексу. Між іншага, за акт тэрарызму і здраду дзяржаве. Власти стали на сторону Российской Федерации, Российской империи и помогают им осуществлять вот эту агрессию. И в связи, конечно, люди, которые выступают против, они вот идут против политического курса нынешних властей белорусских. Ну, очевидно, что дело политическое, тут нет никаких сомнений. Суд над папярэднюю групою рэйкавых партызанаў скончыўся 27 снежня. Прысуды 21, 22 і 23 гады калоніі ўзмоцненага рэжыму. Выракі такія ж жорсткія, як і затрыманне са стралянінаю па каленях. Стрелять по коленкам не было никакой практической необходимости. Эта мета была только, две меты. Первая заполохать, другая это помста. Лукашенко в ogóle человек помстливый, это его принцип життя, починаючи от початку его карьеры. И тут, такое, не сомневаюсь, что такое задание было дадено сверху. Внимание, поезд по второму пути. Так званая рэйкавая вайна ў Беларусі пачалася летась у лютым, як рэакцыя на напад Расіі на Украіну. Гэта дазволіла ў першыя дні паўнамаштабнага ўварвання затрымаць цягнікі з вайсковаю тэхнікай, якія праз тэрыторыю нашай краіны ехалі на поўдзень. З першых дзён уварвання у лютым таемная сетка чыгуначнікаў, хакераў і дысідэнцкіх сілаў бяспекі пачала дзеяць, каб адлучыць або парушыць чыгуначныя шляхі, што злучаюць Расію з Украінаю праз Беларусь, наносячы шкоду расійскім лініям забеспячэння. Ролю беларускіх партызанаў разумеюць і ва Украіне. Даже незначительные задержки в логистике, они помогали нашим военным где-то уничтожать российскую технику, где-то передохнуть, перегруппироваться, пока подтянется второй эшелон, третий эшелон. Если бы они шли бесперебойно, как конвейер, то, скорее всего, бы
нас бы передавили. Паводле Романа Кісляка, калі б такі суд адбываўся ў дэмакратычнай краіне, ён, напэўна б, улічыў, што сваімі дзеяннямі рэйкавыя партызаны хацелі перашкодзіць злачынству больш страшнаму і крываваму, такому, як развязанне вайны. Если было бы нормальное правосудие, адекватное, справедливое, если был бы суд присяжных, и 12 присяжных жителей вот этого региона решали, есть ли в этом вина людей, или не заслужат ли они оправдания, или там снисхождения. И тогда бы люди решали, и действительно решали вот в этом контексте. У гісторыі Беларусі ўжо былі рэйкавыя партызаны. Іхныя дзеянні ў час Другой сусветнай тагачасныя акупацыйныя ўлады трактавалі падобна, як сёння рэжым Лукашэнкі. Гісторыя, безумоўна, іх апраўдае. Ведаеце, з пункту гледжання фашысцкай нямецкай адміністрацыі Беларусі дзеянні беларускіх партызан былі поўнасцю злачыннымі, паколькі гэтыя дзеянні партызан мелі на мэце наблізіць агульную перамогу над ворагам, і партызаны рабілі, што маглі дзеля гэтага. Я отработаю этот кусочек хлеба! А вось ці апраўдае гісторыя Лукашэнку, які пусціў праз Беларусь ва ўкраіну расійскіх акупантаў. Днямі Еўрапарламент прыняў рэзалюцыю пра стварэнне трыбуналу. У дакуменце заклік да расследавання дзеянняў не толькі агрэсара Пуціна, але і Лукашэнкі. Алесь Яшченка, Белсат. Ці нарэшце дачакаліся? Беларускую вакцыну супраць каранавіруса зарэгістрыруюць да канца года, заявілі ў Міністэрстве аховы здароўя. Між тым у свеце распаўсюджваецца новы штам каранавіруса кракен. Выпадкі заражэння выяўленыя ў ЗША і шэрагу краінаў Еўропы. У Беларусі кракена пакуль няма, рапартуюць чыноўнікі, але чым ён небяспечны? Глядзіце ў нашым наступным матэрыяле. Я убежден в том, что эта зараза с нами останется навсегда. Поэтому нам нужна будет вакцина. Не только сегодня, завтра, но и послезавтра. Ужо сёлета ў Беларусі зарэгіструюць уласную вакцыну супраць каронавіруса. Ва ўсялякім выпадку так абяцаюць у Міністэрстве аховы здароўя. Але нездарма кажуць, планамі дзяліцца нельга, бо пра стварэнне айчыннай вакцыны пачалі гаварыць яшчэ ўлетку 2020 года. Праз год ужо агучылі пэўны тэрмін, калі пачнецца яе выкарыстанне. Мы мяркуем, што ў першым паўгоддзі 2023 года вакцына выйдзе ў грамадзянскі абарот. Летась жа Нацыянальная акадэмія навук абяцала, што ў гэтым годзе беларусы змогуць набыць таблеткі супраць каронавіруса ў аптэках, таксама айчыннай вытворчасці. Відавочна, каронавірус аказаўся для чыноўнікаў не психозом. Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу. У свеце фіксуюць новы штам каронавіруса XBB.1.5, які атрымаў назву кракен. Выпадкі заражэння выяўляюць як мінімум у 36 краінах. Хуткі распаўсюд – яго галоўная асаблівасць. Менавіта гэта і турбуе адмыслоўцаў. Если одномоментно большое количество людей заражаются вирусом, то есть это есть условия для появления новых мутаций. Вирус мутирует только в организме человека. Кракен, які ўпершыню зафіксавалі ў Злучаных Штатах летась у кастрычніку, акурат мутацыя папярэдняга варыянту коронавируса. По большому счету это разновидность штамма омикрон, в котором произошла мутация белка S. За счет этого вирус гораздо легче проникает в организм, и ему удается обходить, уклоняться от иммунного ответа организма. Пры гэтым новы штам не мае спецыфічных сімптомаў і праяўляецца як звычайная прастуда, у тым ліку праз кашель, павышэнне тэмпературы цела, галаўны боль. Пакуль нічога не паказвае на тое, што працяканне хваробы змянілася пры варыянце XBB.1.5. Аднак мы уважліва сочым за гэтым падчас эксперыментальных даследаванняў у лабараторыі ды пры аналізе рэальных звестак сусветных паказнікаў шпіталізацыі людзей, інфікаваных гэтым падварыянтам. Тое, як вірус будзе ўплываць на арганізм чалавека, звязана з яго эвалюцыйным працэсам, адзначыў Дмітрый Яскевич. Эволюционно вирусу выгоднее не убивать своего носителя, а наоборот оставлять его в живых, чтобы иметь более широкое распространение в биологической среде. Поэтому да, действительно, кракен не является таким уж опасным вирусом. Цяжкое працяканне хваробы ў выпадку з кракенам, як і з омікронам, можна папярэдзіць з дапамогай вакцынацыі, сцвярджаюць эксперты. Тым, хто не атрымаў яшчэ ніводнай дозы вакцыны ад COVID-19, Фёдор Лапій раіць прышчапіцца цяпер. Калі чалавек ужо мае першасную вакцынацыю, час зрабіць гэтак званую бустерную.
Если люди с группой риска, а в первую очередь речь идет о людях свыше 60 лет, то они должны уже получить и вторую бустерную дозу. И первая, и вторая бустерная доза, они могут быть за счет адаптированной под вариант омикрон вакцины. Міністэрства аховы здароўя Беларусі сёлета дазволіла праводзіць бустерную вакцынацыю дзецям ва ўзросце ад 5 до 17 гадоў. Летась жа прышчэпкі ад каронавіруса пачалі рабіць маленькім беларусам таксама з 5 гадоў. А калі аптымальна атрымаць бустерную дозу? Пасля праведзенай двухразовай вакцынацыі для падтрымання імунітэту супраць COVID-19 тэрмін увядзення складае 4-9 месяцаў. Аптымальна праз 4-6 месяцаў. Калі гэта была уведзена трэцяя доза, то наступнае увядзенне праводзіцца праз 4 месяцы. Міністэрства аховы здароўя на мінулым тыдні паведаміла, што выпадкаў заражэння штамам кракен у Беларусі няма. Але распаўсюд новага варыянту ў краіне, сыходзіцца ў меркаванні эксперты, пытанне часу. І доўга чакаць гэтага не давядзецца з улікам таго, што вірус ужо зафіксаваны ў Расіі. Ірына Юр'ева, Белсат. Эстонія перадасць украінскаму войску ўсе свае гаубіцы калібрам 155 мм. Пра гэта заявіў эстонскі амбасадар ва ўкраіне Кайма Куск. Акрамя гэтага, Эстонія вылучае пакет ваеннай дапамогі ў памеры 113 мільёнаў еўраў. У яго ўвойдуць тысячы артылерыйскіх снарадаў, сотні процітанкавых гранатамётаў, сродкі падтрымкі артылерыйскіх падраздзяленняў. Пра іншыя навіны замежжа глядзіце ў нашым наступным сюжэце. Польша готовая самастойна перадаць Украіне нямецкія танкі «Леопард-2», не чакаючы згоды Берліну. Пра гэта паведаміў прэм'ер-міністр Польшы Матэуш Маравецкі. Ён раскрытыкаваў адсутнасць супольнага рашэння падчас сустрэчы ў фармаце «Рамштайн» і стрыманую пазіцыю нямецкага ўраду аб перадачы Украіне цяжкой бронетэхнікі. Са слоў Маравецкага, Польша не выключае стварэння асобнай кааліцыі з краінамі, якія ўжо цяпер гатовыя даць украінскаму войску неабходныя танкі ды іншае цяжкое ўзбраенне. Cały czas naciskamy na Мы ўвесь час ціснем на ўрад у Берліне, каб прымусіць яго падзяліцца сваімі леапардамі. У іх больш за 350 актыўных леапардаў і каля 200 на захоўванні. Таму нямецчына сапраўды можа дапамагчы ўкраіне, якая сёння змагаецца, бо гэтая барацьба азначае барацьбу за бяспеку і мір у Еўропе. У той жа час міністрка замежных спраў Нямецчыны Анналена Бербак у інтэрв'ю французскаму тэлебачанню заявіла, што ейная краіна не збіраецца супярэчыць польскаму рашэнню аб перадачы леапардаў. Танкі патрэбныя не проста для таго, каб ездзіць па вуліцы, а для самаабароны. Я разумею, наколькі важныя гэтыя танкі. Мы гэта выдатна ўсведамляем. Таму мы з усімі нашымі партнёрамі праводзім кансультацыі. Мы хочам вызваліць і выратаваць украінскую тэрыторыю. У сваю чаргу Марока перадало ўкраіне танкі Т-72Б, паведамляе выданне Мэра Дэфенс. Дакладная колькасць перададзенай тэхнікі не паведамляецца. Аднак, паводле інфармацыі выдання, першыя 2 дзясяткі танкаў ужо адпраўленыя на фронт. Агулам мараканскае войска мела на ўзбраенні каля 300 танкаў Т-72 рознай мадыфікацыі, якія ў свой час паўночнаафрыканская краіна набыла ў Беларусі. Апошнім часам мараканская тэхніка праходзіла мадэрнізацыю ў Чэхіі. Падазраванага ў стральбе ў горадзе Монтерей-парк у штаце Каліфорнія знайшлі мёртвым пры штурме грузавога фургона. Імаверна, 72-гадовы Ху Канчан застрэліўся. Нам да гэтага часу незразумелы матыў. Расследаванне працягваецца. І гэта тое, чым мы ўсе надзвычай занепакоеныя. Мы хочам ведаць, як нешта падобнае, нешта настолькі жудаснае магло адбыцца. Мужчына адкрыў агонь падчас святкавання ў Монтерей-парку Новага года паводле месяцавага календара. У выніку страляніны загінулі 10 чалавек. Монтерей-парк – гэта фактычна прадмесце Лос-Анджелесу. У горадзе жыве значная дыаспара выхадцаў з краінаў Азіі. Бразілія і Аргентына найбліжэйшым часам абвесцяць пачатак працы над стварэннем агульнай валюты, перадае выданне Financial Times. Новая валюта, якую Бразілія прапановае назваць СУР, у перакладзе «Поўдзень», мае на мэце стымуляваць рэгіянальны гандаль ды знізіць залежнасць гаспадарак ад амерыканскага долара. Далучыцца да праекту прапаноўваюць і іншым краінам Лацінскай Амерыкі. Новы валютны блок можа стаць другім у свеце паводле велічыні, саступаючы толькі зоне еўра.
У Словаччыне выбарнікі праігнаравалі ініцыяваны апазіцыйнымі партыямі рэферэндум аб зменах у Канстытуцыю. Удзел у галасаванні прынялі трохі больш за чвэрць выбарнікаў, пры неабходным мінімуме 50%. Змены, вынесеныя на галасаванне, дазволілі б правесці ў краіне датэрміновыя парламенцкія выбары. У выніку на галасаванне прыйшлі пераважна прыхільнікі апазіцыйных партыяў, якіх часта называюць прарасейскімі за іхную пазіцыю адносна вайны ва ўкраіне. За рассыланнем бомбаў праз пошту ў Іспаніі стаіць галоўнае ўправленне выведкі Расіі, піша Нью-Йорк Таймс. Паводле інфармацыі выдання, сакрэтнае падраздзяленне вайсковай выведкі нумар 161, якое ў свой час займалася атручваннем сям'і скрыпалёў у Солсберы, магло дзейнічаць праз радыкальную ультраправую групоўку «Расійскі імперскі рух». На думку следчых, мэтаю тэрактаў было запалохаць еўрапейскіх саюзнікаў з НАТО, якія дапамагаюць Украіне ўзбраеннем. Летась у канцы лістапада і пачатку снежня ў Іспаніі невядомыя разаслалі 6 пасылак з бомбамі. Іх даставілі ў тым ліку ў рэзідэнцыю прэм'ер-міністра краіны, у Міністэрства абароны, на авіябазу, завод для вырабу зброі, а таксама ў пасольствы Украіны і ЗША. У выніку тэрактаў пацярпеў супрацоўнік украінскай амбасады ў Мадрыдзе. Ён атрымаў раненні, калі адкрываў пасылку. Александр Баразенко, Белсат. Год чорнага вадзянога труса афіцыйна пачаўся. Свет сустрэў Новы год паводле месяцавага календара, які часта называюць кітайскім. У самім Кітаі свята называюць Чунцзе, свята вясны. У навагоднюю ноч неба ва ўсім Кітаі расквечана шматлікімі феерверкамі. Не спыняецца грукат петардаў, гэтак згодна з павер'ем, людзі адганяюць ад сваіх дамоў злых духаў. Это все навіны ў аб'ектыве на сёння, аднак не пераключайцеся, наперадзе студыя Белсат, дзе мы пагаворым пра новы віток напругі у нашым рэгіёне. Разам з літоўскім палітолагам Віцісам Юрконісам запрашаю ў эфір літаральна праз 2 хвіліны.
У Беларусі працягваюць затрымліваць людзей, якія паўдзельнічалі ў чат-рулетцы з мазырскім правакатарам. Як паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна», па наводцы 41-гадовага Юрыя Комара, так званыя сілавікі, прыйшлі яшчэ да 4 асобаў. Затрыманыя мужчыны выказвалі падтрымку Украіне і украінцам, а таксама прагназавалі паразу Расіі. Студыя Белсат у жывым эфіры. З вами Віталь Бабін. Вітаю. Цягам гадзіны распавядзем пра галоўнае за гэты панядзелак. Так што заахвочваю ставіць упадабанні нашай трансляцыі і па магчымасці каментаваць яе запрашаю. І сёння ў нашым эфіры туды народзе будзеш свабодны, калі над табой маскаля ўжо не будзе. Ці ўсё ж чужой улады. Зенон Пазняк, Светлана Тихановская цытуюць Кастуся Каліноўскага. Урачыстасці з нагоды 160-й гадавіны паўстання ў Польшчы, Літве, ва Ўкраіне. Высылка амбасадараў, рэзкія заявы, дыпламатычнае напружанне ў рэгіёне. Крэмль чарговы раз пасварыўся з Эстоніяй праз перадачу зброі на карысць Украіны. Паранілі пры затрыманні, судзяць як тэрарыстаў-здраднікаў дзяржавы. Чарговы суд над рэйкавымі партызанамі, на лаве падсудных 3 жыхароў Бабруйску. На гэты, скажем, конт шмат есть філасофскіх выказванняў, што такое здрада дзяржаве і хто каму тут здраджвае, асабліва в нашай сітуацыі гэта вельмі актуальна. Ну, але мэта відавочна запалохаць, і паколькі вайна працягваецца, паколькі ў Беларусі зноў расійскія вайскоўцы, якія, магчыма, рыхтуюць атаку на Украіну, то каб гэта не паўтарылася, то такія паказальна жорсткія працэсы для таго, каб нікому больш не павадна было, як лічыць улада, рабіць такія дзеянні. І на пачатак пераносімся ў Варшаву, дзе працягваюцца дзяржаўныя ўрачыстасці, звязаныя са 160-й гадавінай антырасійскага паўстання. Кастуся Каліноўскага, польскую сталіцу наведвае Светлана Тихановская. З намі на сувязі з-пад варшаўскай цытадэлі корэспандэнт Вітаў Сіўчык. Вітаю, Вітаўце, і перадаю, уласна, табе слова з падрабязнасцямі з Варшавы. Прывітанне, Віталь, вітаю, шаноўнае гаспадарства. Менавіта тут, на варшаўскай цытадэлі, адбыліся жалобныя урачыстасці ў гонарах 160-х годкаў паўстання за аднаўленне Рэчы Паспалітай абодвух народаў. Гэта вельмі знакавае месца, таму што падобна як вежа Гедэміна ў Вільні, дзе былі знойдзеныя парэшткі паўстанцаў, альбо Лукіская плошча, дзе таксама каралі смерцю нашых герояў. Таксама і ў Варшаве было такое месца, вось гэта менавіта варшаўская цытадэль. У прыватнасці тут таксама забілі апошняга дыктатара, кіраўніка паўстання Рамуальда Траўгута, які зрэшты таксама вельмі звязаны з Беларуссю, бо ён нарадзіўся менавіта на кобрынскай зямлі. Пачаў сваю прамову спачатку прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда, у якой ён вельмі моцна салідарызаваўся як з украінскім народам, які цяпер змагаецца за незалежнасць, гэтаксама і з намі, беларусамі. Прапаную паслухаць. Możemy się różnić, ale w chwilach próby jesteśmy razem. Мы ўсе розныя, але ў час выпрабаванняў мы разам. І таму я дзякую вам за суседскую і братэрскую тут сёння прысутнасць. 160 гадоў з тых векапомных падзеяў. Няхай жывуць вольныя народы суверэнных, незалежных, вольных дзяржаваў, якія калісьці складалі супольную, братэрскую рэч паспалітую. Няхай пан Бог блаславіць нашыя народы. Няхай пан Бог апякуецца нашымі айчынамі. Няхай жыве Польшча. Няхай жыве і пераможа Украіна. Няхай жыве і пераможа суверэнная, вольная, незалежная Беларусь. Niech żyje Polska, niech żyje i zwycięży Ukraina, niech żyje i zwycięży wolna, niepodległa, suwerenna Białoruś. Президент Польшчы Прэзідэнт Польшчы звярнуў увагу, што гэта было не толькі
польскае паўстанне, а менавіта, што гэта была супольная барацьба народаў былой Рэчы Паспалітай, у тым ліку беларусаў, літоўцаў і украінцаў. І таксама цяпер гэта вельмі ўсё актуальна ў сувязі з расійскай агрэсіяй на Украіну. Пасля Анджэя Дуды слова ўзяў прэзідэнт Літоўскай рэспублікі Гітанас Наўседа. Ён таксама згадаў беларусаў, літоўцаў, палякаў, украінцаў. Таксама згадаў Кастуся Каліноўскага, які менавіта быў кіраўніком паўстання на тэрыторыі Літвы і Беларусі. Вельмі шмат было таксама, вядома, падтрымкі украінскаму народу, які цяпер вядзе вельмі крывавую, але такую мужную барацьбу з маскоўскім агрэсарам. Таксама на цырымоніі была прысутная дастаткова вялікая беларуская дэлегацыя. На чале са Святланай Ціханаўскай таксама былі ўсе прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінету, але не толькі дзеячы. Былі таксама беларусы Варшавы, якія прыйшлі тут з чырвона-белымі сцягамі. І я асабіста таксама узгадаў тыя моманты ў 19-м годзе ў Вільні, калі было перапахаванне парэшткаў паўстанцаў Кастуся Каліноўскага, і калі таксама былі дзяржаўныя прадстаўнікі з Польшчы і Літвы, але ўсё ж такі сярод, скажам так, людзей звычайных грамадзянаў было найбольш акурат беларусаў. Сёння таксама было шмат беларусаў з чырвона-белымі сцягамі, але таксама і украінцаў. Я сустрэў сярод беларускай дэлегацыі і былога кандыдата ў прэзідэнты беларускага грамадскага дзеяча Александра Мірінкевіча, у якога продкі непасрэдна ўдзельнічалі ў паўстанні Кастуся Каліноўскага. Давайце вось узгадаем, наколькі таксама гэта важна было і для нашай зямлі. Наши продки приняли вельмі актыўны удзел. Мои прадзед и прапрадзед удзельнічалі ў паўстанні, былі рэпрэсаваныя, забралі весь маёнтак у іх, але адрадзіліся і выхавалі дзяцей у гэтых традыцыях. Хаця скажу, што ў савецкі час было даволі цяжка, у маёй сям'і не ўзгадывалі да перабудовы пра тое, што продкі удзельнічалі, бацька настаўнік, мама настаўніца, і вот гэты страх знішчаў нашу памяць. І вот тое, што зараз такое адбываецца, мы разумеем, што у нас супольная гісторыя. У каментары мне прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету ў пытанні нацыянальнага адраджэння Аліна Коўшык зазначыла, што вось сапраўды былі моцныя ўрачыстасці ў Вільні. Сёння ў Варшаве бракуе, бадай толькі Менску. Цяпер таксама і ва ўкраіне згадваюць тое паўстанне. І, як сказала Аліна Коўшык, гэта наша вось супольная задача, каб усё ж такі мы маглі на сваёй зямлі таксама згадваць і ўшаноўваць годна нашых герояў. Студыя. Дзякуй, гэта быў Вітаў Сіўчык з варшаўскай цытадэлі. Я нагадаю, што ў польскай сталіцы праходзяць урачыстасці да 160-й гадавіны паўстання 1863-64 гадоў. Тады, народзе, будзеш свабодны, калі над табой маскаля ўжо не будзе. Ну а цяпер пераносімся да каралеўскага палацу ў Варшаве, дзе, уласна, таксама ладзяцца дзяржаўныя ўрачыстасці, звязаныя з гадавінай паўстання Кастуся Каліноўскага. З намі на сувязі наша карэспандэнтка Аліна Скрабунова. Аліна, добрый вечар. Калі ласка, табе слово, што зараз адбываецца ў самым цэнтры польскай сталіцы. Прывітанне, Віталія, прывітанне, паважаныя гледачы Белсата. Так, сапраўды, зараз я знаходжуся ў комплексе каралеўскага палацу ў Варшаве. І тут працягваецца святочная праграма ў год на 160-годдзя паўстання Кастуся Каліноўскага. Так яго ведаем і называем мы, беларусы, а ў Польшы яно называецца студзеньскім паўстаннем. Вечаровая праграма, яна складаецца з урачыстага канцэрта, які проста цяпер адбываецца ў мяне за спіной. А таксама самае галоўнае, гэта з адкрыцця святочнай выставы. Выстава называецца «Каханне і абавязак. Студзеньскае паўстанне 1863 года». Каханне і абавязак, размова ідзе пра каханне да радзімы і абавязак таксама да радзімы. На гэтае мерапрыемства прыехалі лідары трох краін. Прэзідэнт Польшы Анджэй Дуда, прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа, а таксама абраная дэмакратычная лідарка Беларусі Святлана Ціханаўская. Разам з ёй таксама прысутнічаюць на мерапрыемстве і
дэлегацыя ад Беларусі. Гэта прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінету. Насамрэч, ніякіх словаў не казалі лідары трох краінаў. Выступалі тут толькі прадстаўнікі музеяў. Выстава, пра якую ідзе гаворка, яна складаецца з экспанатаў музеяў дзяржаўных польскіх, літоўскіх, а таксама украінскіх. І гэтыя прадстаўнікі музеяў яны падкрэслівалі, што паўстанцы 160 год таму яны казалі: мы змагаемся за вашу і нашу свабоду. І гэты лозунг ён актуальны як ніколі сёння, калі Расія вядзе поўнамаштабную вайну супраць Украіны. Усіх жыхароў і таксама гасцей Варшавы запрашаюць на гэтую выставу, которая называецца «Каханне і абавязак». Яна будзе праходзіць у Каралеўскім палацы да сярэдзіны красавіка. На гэтай выставе можна пабачыць гравюры, карціны, а таксама фотаздымкі, вопратку, біжутэрыю, нейкія асабістыя рэчы. То бок гісторыю студзеньскага паўстання, ці як мы яго ведаем, паўстання Кастуся Каліноўскага, тут вырашылі распавесці праз гісторыі пэўных канкрэтных асобаў, которые бралі ўдзел у гэтым паўстанні. Дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Аліна Скрабунова, уласна, была з намі на сувязі з Варшавы. Ну а мы застаемся ў гэтай тэме. Паўстанне на чале з Кастусем Каліноўскім пацярпела паразу, але яна стала духоўным сцягам для цэлых пакаленняў. З такой прамоваю выступіў лідар кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ Зянон Пазняк падчас мемарыяльнай імпрэзы на лычакаўскіх могілках у Львове. Уласна, цяпер Зянон Пазняк з візітам ва ўкраіне. Давайте паслухаем. Над намі вісіць дух гэтых паўстанцаў, якія пайшлі на смерць, каб гэты дух падымаў цэлыя пакаленні. Кастусь Каліноўскі, які ўзначальваў паўстанне на Беларусі, перад шыбеніцай напісаў пісьмо да народа, і заканчвалася яно вешчымі словамі: «Тады, Беларуся, тады, народзе, будзеш свабодны, калі над табой маскаля ўжо не будзе». Вось гэта запавед людзей, якія пайшлі на смерць, ён важны цяпер і для нас. Ну, уласна, памятныя ўрачыстасці, прысвечаныя гадавіне пачатку паўстання на чале з Кастусём Каліноўскім, прайшлі і ў Вільні. У ёй бралі ўдзел прадстаўнікі літоўскага, польскага, украінскага і беларускага народаў. Удзельнікі мемарыяльнай імпрэзы ўсклалі кветкі ў капліцы на могілках Росы, дзе ў лістападзе 2019-го перапахавалі парэшткі паўстанцаў, знойдзеныя на замкавай гары. Адметна, што падчас афіцыйнай цырымоніі бел-чырвона-белы сцяг вольнай Беларусі лунаў разам са сцягамі Украіны, Польшы і Літвы. Штопраўда, не абышлося без скандалу. Зянон Пазняк цытаваў словы Кастуся Каліноўскага адпаведна ў сваёй прамове падчас мемарыяльных урачыстасцяў на могілках у Вільні, дзе пахаваная Кастусь Каліноўскі з паплечнікамі. Святлана Ціханаўская працытавала правадыра гістарычнага паўстання інакш, дазволіўшы сабе істотна змяніць выказванне легендарнага змагара за Беларусь. Тая ж цытата гучала з вуснаў розных палітыкаў па-рознаму. Каліноўскі, які кіраваў паўстаннем на тэрыторыі Беларусі, ёбіста сфармуляваў нацыянальную ідэю Беларусі. Толькі тады, народзе, зажывеш шчасліва, калі над табой не будзе чужой улады. Бо нам, беларусам, не трэба чужога. Проста дайце нам быць гаспадарамі ў сваёй краіне. Вольнае абыходжанне Святланы Ціханаўскай з досыць вядомую гістарычную цытатую выклікала хвалю абурэння ў сацыяльных сетках. Абраная прэзідэнтка Беларусі мусіла апраўдвацца і запісала адпаведны заварот. Сябры, я ведаю, што змененыя словы Каліноўскага ў маім выступе сёння выклікалі абурэнне. У арыгінале цытата гучыць так: «Бо я табе з-пад шыбеніцы кажу, народзе, што тады толькі зажывеш шчасліва, калі над табою маскаля ўжо не будзе». Я прызнаю, што менавіта так павінны цытавацца яго словы. Гэтае пасланне Каліноўскага актуальнае сёння. Беларусы тады зажывуць шчасліва, калі над імі не будзе чужой акупацыйнай улады. А пад чужой уладай маецца на ўвазе і Лукашенка, і Расія, якая спрабуе знішчыць нашу дзяржаўнасць.
І я хочу паўтарыць тое, што паўтараю ўжо практычна год. Расія – агрэсар. Лукашенко і Путін – ваенныя злачынцы. Ужо зараз з намі на сувязі палітолог Валер Карбалевіч. Спадар Валер, добрый вечар. Добрый вечар. На ваш погляд, ці выбачэнні Ціханаўскай і ейнае тлумачэнне ўласна пра тое, што яна мела на ўвазе вось пад гэтымі словамі у гэтай змененай цытаце і ўладу Лукашэнкі успрынялі уласна належным чынам цяпер? Я не бачу выбачэння, я бачу тлумачэнне. Я не бачыў цытавання, я бачыў выказванне галоўнай ідэі, якую прапановаў, якую выказваў Кастусь Каліноўскі. Таму тут можна па-рознаму да гэтага ставіцца. І вы сказалі, што словы Ціханаўскай выклікала абурэнне. Я б сказаў, што гэта выклікала дыскусію. Гэта розныя рэчы. Таму я б не стаў увогуле нагнятаць некія спрэчкі вакол гэтай цытаты. А ўвогуле я яе тлумачу тым, што Ціханаўская спрабавала захаваць паліткарэктнасць. Праблема ў тым, што народы, якія шмат гадоў, шмат вякоў жывуць побач адно з другім, у іх ёсць розныя абразлівыя мянушкі адзін на другога. І такіх мянушак зведаў кожны народ, якія жывуць. І так тычыцца і рускіх, і беларусаў, і палякаў, і украінцаў, і шмат якія іншыя народы. І таму Ціханаўская спрабавала паліткарэктна абысці гэтую тэму і не называць рускіх так, як можна падацца, выглядае абразліва. Вось я тлумачу гэтым толькі эту сітуацыю. Спадар Валер, але ці уласна гэтая паліткарэктнасць можа мець месца у такія часы, калі уласна Расія развязала такую агрэсіўную вайну супраць суседняй краіны, супраць брацкага народа нашага, украінцаў? Я думаю, што паліткарэктнасць павінна захоўвацца заўсёды і не выкарыстоўваць яе ад выпадка да выпадку. Паліткарэктнасць, ці яна ёсць, ці яе няма. Адно з двух. Уласна, вось гэтую паліткарэктнасць, як на ваш погляд яе ўспрымуць самыя украінцы, якія ва ўкраіне, магчыма, пабачылі вось гэтае відэа, і беларусы, якія, уласна, сочаць за тым, што адбываецца ва ўкраіне, і, безумоўна, адчуваюць гэтую вельмі сур'ёзную пагрозу з боку Расіі? Слухайце, вы задаеце нейкія трохі дзіўныя пытанні для мяне. Я не працую ў камандзе Ціханаўскай, я не рыхтую яе выступы. Што тычыцца беларусаў, то беларусы ставяцца да гэтага па-рознаму. Я хочу сказаць, што беларускае грамадства сёння радыкальна расколата. Расколата і па пытанню стаўлення да Каліноўскага, і па пытанню стаўлення да вайны Расіі супраць Украіны. Таму, калі вы кажаце, як паставяцца беларусы, розныя беларусы з рознымі поглядамі паставяцца зусім па-рознаму. Украінцы, тут я не думаю, што ўвогуле украінцаў зараз вельмі моцна цікавіць тое, што сказала Ціханаўская. У украінцаў зараз свае вялікія праблемы і у іх сваё стаўленне да гісторыі, якое не заўсёды супадае, скажам, з стаўленнем да гэтай гісторыі суседзяў. Таму тут пытанне такое вельмі адноснае.
Спадар Валер, тым не менш, тады калі вы кажаце, што папярэдняе пытанне гэта не да вас, то магчыма вось наступнае пытанне будзе да вас. Як вы прагназуеце, ці вось гэтая фраза, якую інтэрпрэтавала Святлана Ціхановская крышку па-іншаму, чымся яе уласна напісаў сам Кастусь Каліноўскі ў мужыцкай праўдзе, ці яна можа нейкім чынам паўплываць на рэйтынг Святланы Ціхановскай і дадаць нейкіх плюсаў Зянону Пазняку, які уласна агучыў тое, што Каліноўскі пісаў слова ў слова? Я ўвогуле не думаю, што цяпер трэба мерыцца нейкімі рэйтынгамі, па-першае. Па-другое, стаўленне да Святланы Ціхановскай, я думаю, ужо даўно вызначана у розных плыняў беларускай супольнасці. Тыя, хто да яе ставіцца станоўча, наўрад ці нешта памянялася. Тыя, хто ставіцца адмоўна, таксама мала што памянялася. Таму я не думаю, што тут нейкія адбудуцца вялікія перамены. Уласна, вельмі доўгі час закідваліся розныя крытычныя такія заўвагі на адрас офіса Святланы Ціхановскай, абвінавачвалі аб'яднаны пераходны кабінет у прарасейскасці, нават казалі пра тое, што варта звярнуць увагу на расійскае грамадзянства Валерыя Сахашчыка. Аднак гаворка не пра гэта, і Святлана Ціхановская кажа ў канцы вось гэтага свайго звароту, ўжо запісанага пасля гэтых урачыстасцяў: Расія агрэсар, Лукашенко і Путін ваенныя злачынцы. Аднак усё ж такі вось гэты шлейф прарасейскасці, які ўвесь час накладаюць на Святлану Ціхановскую і на тое, што яна невыразна казала адносна таго, чый насамрэч Крым у пачатку сваёй палітычнай кар'еры. Чаму ўсё-такі вось гэты след прарасейскасці, тым не менш, нягледзячы вось на гэтыя словы, некаторыя там актывісты альбо там прадстаўнікі старой апазіцыі накладаюць на офіс Ціхановскай? У чым можа быць прычына, спадар Валер? Ну, я хацеў бы звярнуць увагу, што гэтае абвінавачванне пра расійскасць Святланы Ціхановскай, яно як бы адносіцца да даволі вузкага кола беларускай дэмакратычнай супольнасці. Это в асноўным прыхільнікі Зянона Пазняка. Я ведаю, што Зянон Пазняк у 20-м ці 21-м годзе казаў, што лепш Лукашенка, чым Бабарыка. Ну і, адпаведна, мусіць лепш Лукашенка, чым Ціхановская. Гэта ягоная пазіцыя, і я не збіраюся з ёй спрачацца. Што тычыцца той пазіцыі, якая была ў офісе Ціхановскай, скажем так, да сярэдзіны, можа, 21-го года, то яна зноў жа тлумачыцца вельмі проста. У 20-м годзе ў пратэст супраць Лукашэнкі аб'ядналіся людзі з рознымі поглядамі, з рознымі геапалітычнай арыентацыяй, з рознымі каштоўнасцямі. І іх аб'яднала менавіта тэзіс «хто заўгодна, толькі не ён, толькі не Лукашенко». І гэта надала руху супраць палітычнага рэжыму Лукашэнкі вялікі размах. І таму логіка Святланы Ціхановскай і яе каманды была даволі зразумелая. Не браць выразную пазіцыю адносна геапалітычнай арыентацыі, каб не разбураць, не расколваць гэты рух. І гэта было даволі лагічна. Ну а потым, калі Святлана Ціхановская апынулася ў эміграцыі, калі стала зразумела, што пазбегнуць геапалітычнага выбару не ўдасца, пазіцыя Святланы Ціхановскай стала дакладнай. То бок, гэта было пытанне тактыкі. Ну а вайна ва Ўкраіне, Расіі супраць Украіны выявіла, што ў Беларусі новая лінія расколу. Аказалася, што сярод праціўнікаў Лукашэнкі ёсць пэўная доля тых, хто любіць Пуціна. І гэта таксама стала пэўнай нечаканасцю, мне падаецца, для беларускай дэмакратыі, для беларускай дэмакратычнай супольнасці. І
вот такая выразная антироссийская позиция офиса Тихановской сприяла тому, что давер до яе у пэўным сэнсе упаў. Тыя людзі, якія прыхільна ставяцца да Расіі, скажем так, адкалоліся, аддзяліліся ад падтрымкі вось тых цэнтраў апазіцыі, якія знаходзяцца ў замежжы. Таму тут даволі складаная сітуацыя, не трэба ўсё ўпрашчаць. Зараз вось апошнім часам, калі мы кажам пра афіцыйныя кантакты з украінскімі ўладамі, то мы бачылі ў тым ліку візіт некаторых прадстаўнікоў аб'яднанага пераходнага кабінету ў Кіеў. Таксама да гэтага распаўсюджаныя былі фотаздымкі Валерыя Сахашчыка са спадаром Залужным. І тут пытанне зараз так і няма пакуль нейкіх афіцыйных такіх візітаў Святланы Ціханаўскай, самой Святланы Ціханаўскай у Кіеў, а разам з тым Зянон Пазняк знаходзіцца вось зараз ва ўкраіне, ён наведвае Львоў, таксама будзе наведваць Кіеў. Што гэты візіт можа азначаць? Ці гэта значыць, што ўкраінскія ўлады маюць больш давераў да старой беларускай апазіцыі, чымся да, уласна, офісу Святланы Ціханаўскай? Давайте поглядим, на якім узроўні будуць прымаць Зянона Пазняка. Што тычыцца ўвогуле пазіцыі Украіны, то я думаю, што цяпер на вышэйшым палітычным узроўні Украіны няма, скажем так, вялікага жадання сустракацца на вышэйшым узроўні і з Ціханаўскай, і з Пазняком. Я так мяркую, магчыма, што візіт Зянона Станіславовича моцна памяняе гэтую сітуацыю. Мы бачым гэтыя дыпламатычныя рухі афіцыйнага Кіева, тая інфармацыя, якая з'явілася, нібыта Кіеў спрабуе не дапусціць новых санкцый супраць Беларусі, каб не правакаваць Лукашенка, не правакаваць афіцыйны Мінск, не падштурхоўваць яго да больш актыўнага ўдзелу ў вайне. Я думаю, што такая лінія афіцыйнага Кіева будзе працягвацца, і гэта будзе ўплываць, скажем так, адмоўна ўплываць на магчымыя сустрэчы на вышэйшым узроўні з Ціханаўскай і з некімі іншымі лідарамі беларускай апазіцыі. Дзякуй вялікі за гэтую размову і за гэты каментар. Валер Карбалевіч, палітолог, быў з намі на відэасувязі. Уласна, мы зараз перанясемся ў Аўстрыю. У Вене на Дунайскім канале творчае аб'яднанне «Тутэйшыя» пры падтрыманні арганізацыі «Беларусы Аўстрыі» зрабілі графіці з нагоды гадавіны паўстання на чале з Кастусём Каліноўскім. Цяпер, як і 160 гадоў таму, мы разам з нашымі суседзямі-украінцамі змагаемся супраць расійскай навалы, патлумачылі ініцыятары стварэння кампазіцыі. Ёсць там і герб цяперашняга палка Каліноўскага у гонар беларускіх ваяроў ва ўкраіне. Працэс стварэння муралу пакажам без каментараў. Літва выступае за уніфікацыю санкцыяў супраць Беларусі і Расіі на фоне шматлікіх расійскіх спробаў абысці абмежаванне праз Беларусь. Уніфікацыя мае закрыць гэтую шчыліну. Еўракамісія вядзе кансультацыі не толькі аб 10-м пакеце антырасійскіх санкцыяў, але і аб санкцыях супраць рэжыму Лукашэнкі. Супраць беларускіх прадпрыемстваў ужо даўно і неаднаразова ўводзілі разнастайныя санкцыі, але
Спрытныя вытворцы навучыліся іх абыходзіць. Журналісты Белсату не раз праводзілі адпаведныя расследаванні. Напрыклад, пасля таго, як Еўразвяз забараніў купляць беларускую драўніну, і экспарт з Казахстану і Кыргызстану ў Еўропу вырас у 1000 разоў. Кардон для падстанцыйнай фабрыкі Нёман выдатна дабіраецца з Нямецчыны праз Польшу і Расею на адрас менскай друкарні, якая ёсць партнёрам падстанцыйнага вытворцы тытуню. Шэрыя схемы, выкрытыя ў экспарце беларускага калію, прадуктаў нафтаперапрацоўвання ды іншага. Кіраўнік МЗС Літвы Габрыэлюс Ландсбергіс сцвярджае, што ў Брюсселі сур'ёзна наважыліся зрабіць аднолькавыя санкцыі ў дачыненні рэжымаў Пуціна і Лукашэнкі. Літва падтрымоўвае гэты працэс, бо гэта дапаможа закрыць транзіт тавараў праз Беларусь у Расею. Ужо зараз з намі на сувязі палітолог Александр Папко. Александр, вітаю. Добрый вечер. Што, уласна, вось гэта можа тэарэтычна даць, калі ўсё ж такі гэтыя санкцыі могуць сінхранізаваць і ўвесці адначасова як супраць Крамля, гэтак і супраць рэжыму Лукашэнкі? Тэарэтычна зачыняцца дзверы у абыходжанні гэтых санкцый, магчымасці абыходзіць гэтыя санкцыі. Напрыклад, тое, што забаронена пастаўляць у Расею, будзе забаронена пастаўляць і ў Беларусь, і не будзе ўзнікаць беларускіх фірмаў пракладак, якія перапрадаюць у Расею падсанкцыйныя тавары. Але заўсёды, як ужо было сказано журналістамі, дзіркі ў санкцыях знаходзяцца, і асноўная мэта санкцыяў насамрэч на працягу дзесяцігоддзяў, якія ўводзяцца там і супраць Ірану, і ўводзіліся некалі супраць Іраку Саддама Хусейна, гэта не поўнасцю перакрыццем кісларод, бо это аказвалася немагчыма, а павысіць кошт набыцця так востра неабходных тавараў. Бо можна стварыць фірму, можна стварыць цэлы ланцужок фірмаў, праз якія можна атрымліваць забароненыя тавары. Аднак, калі ў нармальнай сітуацыі гандлем займаюцца звычайныя прадпрымальнікі атрымліваюць сігнал, што нешта недзе можна продать, сама такая, слава ці сама інфармацыя пра тое, што кантакты з дадзенай краінай могуць быць небяспечнымі, выкідваюць большасць прадпрымальнікаў з рынку, выкідваюць большасць прадпрымальнікаў, адбіваюць іх жаданне весці бізнес з краінай, і хто застаецца? Тады ад каго можна атрымаць пажаданыя тавары? Людзі вельмі спецыфічныя, звязаныя з арганізаванай злачыннасцю, і якія патрабуюць вельмі шмат грошай за абмежаваныя часткі тавараў. Таму, напрыклад, у Іране сучасным можна купіць і Мерседес, і айфон, але зразумела, што гэты айфон не будзе прыстасаваны да патрэбаў іранскага рынку, а гэты же Мерседес будзе дастаўлены праз 3 пасярэднікі і будзе каштаваць удвая даражэй. Так што санкцыі яны не перакрываюць, як я ўжо сказаў, кісларод усім актыўнасцям, якія бы хацелі мець аўтарытарныя рэжымы, але проста робяць гэтыя актыўнасці, гэты бізнес, гэтую вытворчасць нашмат даражэйшай. Уласна, тады пытанне, навошта прымаць вось гэты 10-й пакет, бо можна і 15-й пакет, і 20-й пакет санкцыяў увесці. Ці гэта проста спроба Брюсселю прадэманстраваць, што, уласна, за штосьці мы вось караем беларускія і расійскія ўлады за парушэнне правоў чалавека, за агрэсіўную вайну супраць Украіны, а па факце, в прынцыпе, гэтыя санкцыі, не дзейнічаюць. Як я ўжо казаў, санкцыі дзейнічаюць, яны, магчыма, не спыняюць поўнасцю абмен таварамі, але робяць яго значна даражэйшым, і яны запавольваюць эканамічнае развіццё краінаў, супраць якіх гэтыя санкцыі накладаюцца. Не можна цяпер десяткамі мільёнаў тонн пастаўляць, напрыклад, калійныя ўгнаенні на рынкі еўрапейскай звязы. Так, яны, можа, будуць пастаўляцца пад відам бразільскіх ці
магчыма канадскіх, калі прыдумаюць, як падрабляць упакоўку, яны могуць пастаўляцца, напрыклад, на тыя самыя еўрапейскія рынкі. Я вось чыста тэарэтычна разважаю, але іх трэба будзе весці праз вузкія горлы, праз расійскія парты, і гэта нашмат меншы аб'ём. І так расійская нафта можа, напрыклад, пастаўляцца і цяпер ісці на еўрапейскія рынкі пад відам малазійскай. Беларуская драўніна можа ісці на рынкі еўрапейскага звязу пад выглядам драўніны з цэнтральнай Азіі. Ну, але зноў-такі гэтыя фірмы пракладкі трэба стварыць, трэба мець абмежаваныя даволі абмежаваныя потокі, каб яны не прыцягнулі зашмат увагі. Гэта скарачаюцца аб'ёмы, і само апераванне такімі фірмамі пракладкамі, яно накладна для таго чалавека, для той фірмы, якія хочуць гандляваць. Гэта проста павышае кошты вядзення бізнесу. Калі казаць пра дэталі, на жаль, маіх ведаў паліталагічных не хапае, ведаў функцыянавання еўрапейскіх інстытутаў недастаткова, каб зараз апісаць, у чым розніцы паміж пакетамі санкцыйнымі. Але калі казаць агулам, то санкцыі гэта такая ж нелегальная актыўнасць, як, напрыклад, адмыванне грошай ад гандлю наркотыкамі ці зброяй. І ва ўсім свеце ёсць два ўзроўні, па большай частцы, два ўзроўні кантралявання санкцыйных рэжымаў, два ўзроўні кантралявання незаконнай актыўнасці. Калі мы бярэм фінансавую сферу, то абавязак кантраляваць фінансавыя потокі накладаецца на самыя фінансавыя інстытуцыі. І калі банк, напрыклад, дазваляе праз сябе адмываць грошы, то на банк накладаюць санкцыі. Таксама ёсць кантроль кожных асобных краінаў, і нарэшце, па вялікім рахунку, такія сістэмы, як амерыканская фінансавая сістэма, ОФАК, яны манітаруюць санкцыі па ўсім свеце. Наколькі я ведаю, у еўрапейскага звязу слабаватыя інстытуты, якія б манітаравалі, сачылі за ўсімі фірмамі, арганізацыямі, краінамі, на якія еўрапейскі звяз наклаў санкцыі. Такога вось агульнага маніторнага цела няма. І таксама пакуль што на краіны удзельніцы еўрапейскага звязу, на фірмы, якія вядуць транзакцыі, так, у адрозненні ад банкаў, вось, на гэтыя фірмы не накладаюцца абавязкі манітараваць. Александр, хацеў бы яшчэ звярнуцца да пытання асабістых візавых санкцыяў. Агент Лукашэнкі Юрый Воскресенскі, дакладней ягоны аўтамабіль, заўважаны ў Кракаве. Гэта цытата з твітэру блогера Антона Матолькі, і свой допіс ён суправадзіў фатаграфіяй машыны Воскресенскага. Таксама удакладніў, што той мог спыніцца ў трохзоркавым гатэлі Леонарда Бутик гатэль Кракаў Олд Таун. Воскресенскі ж у зласлівай форме адказаў Матольку. Здаў і падставіў тысячы асобаў. Гарбаты давядзецца прапанаваць. Табе з бергамотам ці з навічком. Здзіўляе не толькі жаданне захапіць мяне з мэтаю наступнага абмену на крымінальнікаў. Яны клічуць на дапамогу батальёны Сахашчыка, бо самі не могуць даць рады аднаму акулярыстаму палітолагу. Зусім не моцнага целаскладу. Ну, уласна, вось лукашэнкаўцы спакойна наведваюць краіны еўразвязу, яшчэ вось у такой нахабнай форме могуць адказаць за тое, што гэта іхная асабістая справа, чаму яны тут дзейнічаюць. На мой погляд, проста, што санкцыйная палітыка еўразвязу ў дачыненні чыноўнікаў лукашэнкаўскіх, гэта, уласна, праблема еўразвязу, ці ўсё ж такі, прадстаўнікі беларускай дэмакратычнай супольнасці не дапрацоўваюць, не дажымаюць, уласна, вось гэтае пытанне. Як ты лічыш? Я б сказаў, што пакуль імя Воскресенскага не знаходзіцца ў санкцыйных спісах, ён спакойна можа падаць дакументы і атрымаць візу. Так, гэта ўсё ж такі, мне падаецца, пытанне хутчэй лобінгу дэмакратычных структураў, якія павінны прадстаўляць санкцыйныя спісы, але зноў-такі санкцыйныя спісы, яны ўзгадняюцца і прымаюцца краінамі еўразвязу ў вельмі складанай даўгой працэдуры заканадаўчай. Таму
нават калі гэтыя спісы будуць прадстаўленыя цяпер, уключаныя гэтыя людзі будуць у санкцыйныя спіскі толькі там праз паўгоды. І вось зноў-такі кажу, калі пытання ў фінансавым плане, так, фінансавых абыходу санкцыяў прадпрыемствамі, гэта вялікія кошты маніторынгу, так, бо няма цела, якое бы за гэта адказвала, і гэтае цела не створана, то пытанне то маніtaраваць некалькі соцень людзей гэта лёгка. І мы можам задаць пытанне, чаму яны не знаходзяцца ў санкцыйных спісах. Недапрацоўвае беларуская дэмакратычная супольнасць, якая не пралабіявала гэтых людзей. Магчыма, у еўрапейскага звязу ёсць пэўныя інтарэсы у стасунку да спадара Васкрасенскага. Гэта ўжо таксама не можна выключаць. Ён ганец рэжыму Лукашэнкі ці можа ўспрымацца як ганец рэжыму Лукашэнкі ў краінах еўрапейскага звяза. Гэта ўжо сапраўды цікава, ці наладжвае такім чынам Лукашенко кантакты з еўразвязам праз Васкрасенскага. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Александр Папко, палітолог, быў з намі на сувязі. Ну а мы працягнем выданне яшчэ адной тэмай. Так званая карагодная справа пачалася праз падзеі 13 верасня 2020 года. У той дзень у Берасці, я нагадаю, падчас мірных пратэстаў супраць гвалту і фальсіфікацыі удзельнікі акцыі ладзілі карагоды і выйшлі на праезную частку. Аднаго з удзельнікаў, Андрэя Аніскевіча, абвінавацілі ў групавых дзеях, што груба парушаюць грамадскі парадак, і асудзілі на 1,5 года гэтак званай хіміі. Пры спробе уцячы з Беларусі Андрэя затрымалі і пасля скіравалі ў папраўчую установу адкрытага тыпу. Андрэй Аніскевіч, герой нашай сённяшняй рубрыкі «Жыве». Украіне неабходна надаць усё ўзбраенне, якое патрабуецца для перамогі над Расіяй. Такую заяву зрабілі прыбылыя ў Брусэль на сустрэчу міністраў замежных спраў Еўрапейскага звязу кіраўнікі вонкава-палітычных ведомстваў Эстоніі, Латвіі і Літвы. Расейцы будуць працягваць словамі тэрарызаваць і запалохваць. Будуць спрабаваць запалохаць нас. Што б мы не рабілі звычайнымі сродкамі вайсковай дапамогі, гэта будзе працягвацца. Але мы мусім рабіць тое, што ёсць нашым абавязкам у кантэксце генацыднай вайны. На гэты момант аргумент эскалацыі не працуе, бо Расія працягвае эскалацыю. І як мы пісалі ў суботу, 3 міністры замежных справаў краінаў Балтыі, я думаю, што для аднаўлення міру ў Еўропе насамрэч цяпер нам трэба зрабіць усё магчымае, каб дапамагчы ўкраіне, у тым ліку і баявымі танкамі. Неабходна адправіць усё ўзбраенне, якое трэба ўкраіне, каб прасунуць фронт наперад, каб вярнуць тэрыторыі. Расія павінна зразумець, і чым раней, тым лепш, што гэтая вайна дрэнна скончыцца для яе. Там няма выхаду шляхам перамоваў, няма разрыву Еўропы на часткі, ёсць толькі пройгрыш. Тое, што яны пачалі, гэта пройгрышная вайна, і яны яе прайграюць. Ужо зараз з намі на сувязі Віціс Юрконіс, палітолог з Літвы. Вітаю вас, спадар Віціс. Вітаю. Ці гэтае ўзбраенне, якое могуць даслаць Украіне, ўсё ж такое пытанне, не можа аслабіць, на ваш погляд, уласна самыя межы краінаў Балтыі, і вось акурат гэтым можа скарыстацца Расія ў свой час, як вы лічыце? Ну, если смотреть, что говорит министр иностранных дел, то есть действительно страны Балтии высылают много по возможности, да, но надо также сказать, что не высылают абсолютно всего. То есть то, что покупаемые и новые оборудования, как бы, и есть та же самая, как бы, воздушная полиция НАТО и так далее. То есть оборона неба тоже должно существовать. То есть мы максимально стараемся выслать все возможное, но не оставаться без ничего.
То есть, конечно, у нас как бы в отличие от других стран способности и возможности не такие большие, то есть в плане танков, но все-таки, то есть если смотреть на все европейское сообщество, страны Балтии действительно дают довольно много. И я думаю, что этим также показывает, дает пример, несмотря на свою географическую близость, несмотря на все угрозы. Помните, там 7-й год бронзовый солдат и все устрашения и запугивания стран Балтии, там Сувалский коридор и так далее. То есть мы все это ведаем, знаем, помним и так далее, но мы также понимаем и ответственно смотрим на то, что основной бой, основная борьба ведется в Украине, и ей надо помогать сколько возможно. Яшчэ б хацеў бы закрануць пазіцыю Польшы і уласна Нямецчыны. Мы не будзем замінаць, калі Польша вырашыць адправіць танкі «Леопард-2» ва ўкраіну. Такую заяву зрабіла міністрка замежных спраў Нямецчыны Анна-Лена Бербак у Парыжы ў інтэрв'ю французскаму тэлебачанню. Давайте паслухаем і вернемся да абмеркавання. Я прымаю да ўвагі тое, што сказаў міністр замежных справаў Украіны Дмытро Кулеба. Танкі патрэбны не проста для таго, каб ездзіць па вуліцы, а для самаабароны. Я разумею, наколькі важныя гэтыя танкі. Мы гэта выдатна ўсведамляем. Таму мы з усімі нашымі партнёрамі праводзім кансультацыі. Мы хочам вызваліць і выратаваць украінскую тэрыторыю. Хочам вызваліць тэрыторыю, аднак вось на Рамштайне не ўхвалілі рашэння аб перадачы танкаў, хай пакажуць прыклад спачатку суседзі, там, напрыклад, Польша. Чаму вы, як лічыце, вось Берлін так петляе, нягледзячы на тое, што вось днямі змяніўся там міністр абароны? Ну, все понимают, что как бы Германия является основной как бы экономикой Европы и, конечно, одной из самых больших сил, но вот тут хотелось бы, чтобы они проявляли свое лидерство, политическую волю и так далее. И вот на этот момент как бы чуть-чуть не хватает, как бы они готовы идти номером 2, номером 3, но так или иначе, я думаю, что надо всех успокоить, я думаю, что это решение неизбежно. То есть и Кремль тоже со своими зверствованиями очень старается, что как бы это решение было, наступило, и оно точно будет. И в принципе, когда уже оно наступит, не столь важно будет, это будет номер 2, номер 3. То есть мы знаем, что Великобритания уже решили давать как бы танки свои. Так что вопрос только основной, насколько это быстро поставки танков идет, обучение и так далее. То есть в этом плане скорость не менее важна. А то, что вся Европа склонна как бы помочь обороне Украины, я думаю, что тут нет никаких сомнений, и Литва старается, и страны Балтии, и Польша также старается просто своим примером показывать, что все надо делать быстрее, потому что даже в этот момент, когда мы говорим в эфире, то есть гибнут люди, гибнут те солдаты, которые обороняют Украину, и скорость очень важна. Ну, уласна, але дапамагаюць не толькі Украіне, але і дапамагаюць сваім хаўруснікам па НАТО. Нямецчына пачала перакідваць зенітна-ракетныя комплексы «Пэтрыят» у Польшу. Яны ўзмоцняць усходні фланг НАТО. Таксама на гэтых сістэмах будуць навучацца збройныя сілы Украіны. Давайте паглядзім караценькі матэрыял і вернемся да абмеркавання. Група 24. Гэта група, якая сёння перакіне часткі ракетнай сістэмы «Пэтрыят» у Польшчу, на ўсходні фланг НАТО, а дакладней, у Замасць, на ўсходзе Польшчы. Адна з прычынаў, з якой Нямецчына зараз будзе падтрымоўваць усходні фланг НАТО ў Польшчы з дапамогай сістэмы «Пэтрыят», палягае несумненна ў тым, што мы бачылі, як хутка канфлікт паміж Расіяй ды Украіну можа распаўсюдзіцца на краіны, сябры НАТО. Гэта адбылося, калі 2 грамадзяніны Польшчы былі забітыя ракетаю.
Ну а сама Польша можа перадаць Украіне танкі «Леапард» і працягне ціск на Нямецчыну, каб атрымаць на то ейную згоду. Пра гэта паведаміў польскі прэм'ер-міністр Матэуш Маравецкі, але ён адзначыў, што згода Берліна справа другасная. Польша ўжо дамовілася з украінскімі сябрамі, а таксама з партнёрамі з заходняй Еўропы о перадачы гэтых танкаў узброеным сілам Украіны. Караценькі каментарый вашай увазе. Калі б мы ў выніку не атрымалі згоды ў складзе малой кааліцыі, нават калі б немцаў не было ў гэтай кааліцыі, мы ўсё адно перадалі б свае танкі разам з іншымі ў краіне. Цяпер нам трэба стварыць хаця б невялікую кааліцыю дзяржаваў. І разам з прэзідэнтам Анджэем Дудам, разам з віцэ-прэм'ерам Мар'юшам Блашчыкам мы кантактуем у гэтым пытанні з нашымі партнёрамі ў заходняй Еўропе. Спадаравіцесь, вось прыклад Польшы і краінаў Балтыі. Ці ён можа таксама спарадзіць вось такі прыклад для іншых краінаў Еўропы, бо сёння мы таксама мелі пазіцыю Вугоршчыны, Венгрыі, якая спачатку блакавала вось гэтую дапамогу, а потым перадумала, сказала, ну добра, окей. Ну, то есть, все равно очевидно то, что сложнее, когда там за столом 30 стран, да, сидит так, что и решение одинаковое прийти к согласованному решению чуть-чуть тяжелее, но тем не менее, я думаю, что вот дух Калиновского и так далее в регионе, и он есть. Все понимают, что основная угроза на этот день как бы для особенно Восточной Европы это Россия, как бы это Кремль, и это не только война в Украине, это и кибератаки, и как бы гибридные атаки и так далее. Это происходило уже до этого. Так что в этом плане потому можно объяснить политическую волю этих соседних стран. И я думаю, что в этом плане нам надо сигнализировать и Брюсселю, и Берлину, и тем, которые сомневаются, чтобы... Но, то есть, если мы сравним с тем, что было 5 лет тому назад, то есть поставки Патриот, там, танки и так далее, то есть все эти договоренности НАТО, членство НАТО, Швеции и Финляндии, то есть это было из области как бы уму непостижимо. А сейчас вот это реальность. И в этом плане я думаю, что это туда, куда двигается вся Европа, с пониманием, что основная угроза на эту часть Европы идет с Кремля. И сейчас на этот момент как раз Украина обороняет Европу, и ей надо помогать всеми усилиями, чтобы эта война не перешла на территорию Евросоюза. Мы благодарны Украине, и надо помогать всеми усилиями и также показывать, что Кремлю, как бы, что если будут какие-то попытки провокации и так далее на там, территории стран Балтии или Польши, то есть ответ будет мгновенный, и это будет и 5-й артикул, и это будет война со всеми странами НАТО. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Спадаравіце, Свіціс Юрконіс, літоўскі палітолог, быў з намі на сувязі. Яшчэ адну тэму, якую б мы хацелі б закрануць у нашым сённяшнім эфіры студыі Белсат. У Магілёўскім абласным судзе пачаўся закрыты разгляд справы так званых рэйкавых партызанаў. Пракуратура лічыць, што Дмітрый Клімаў, Владзімир Аўрамцаў і Яўген Мінкевіч нібыта маюць дачыненне да знішчэння 2 рэлейных шафаў на чыгунцы пад Асіповічамі. Цяпер іх судзяць паводле 5 цяжкіх артыкулаў крымінальнага кодэксу, у тым ліку здрада дзяржаве і ўдзел у тэрарыстычнай арганізацыі. Адзначым, што гэта не першы падобны суд. Удзельнікі папярэдняй групы атрымалі ад 19 да 20 гадоў зняволення. На радзіме гэтых людзей лічаць злачынцамі, але абаронцы Украіны ім дзякуюць за вельмі важную і своечасовую дапамогу. Ехали действительно километровые колонны с живой силой, с техникой. И вот даже незначительные задержки в логистике, они помогали нашим военным где-то уничтожать российскую технику, где-то передохнуть, перегруппироваться, пока подтянется 2-й эшелон, 3-й эшелон. Если бы они шли бесперебойно, как конвейер, то, скорее всего, бы нас бы передавили бы. Даже когда отдельные люди
в буквальном смысле тянули, задерживали хотя бы там на 20 минут, на час, на 3 часа какой-то эшелон с техникой, это уже очень сильно играло в пользу украинцев. Потому что без этого было бы намного тяжелее, и последствия могли быть намного хуже. Напрыканцы яшчэ адна падзея. У Варшаве ў гэтыя хвіліны адбываецца сустрэча з прадстаўнікамі аб'яднанага пераходнага кабінета Беларусі. Туды ўжо паспеў перанесціся наш калега Вітаўт Сіўчык. Вітаўт, вітаю яшчэ раз. Ці вядомы нейкія дэталі гэтай сустрэчы? Вітаю, Віталь, зноў-такі яшчэ раз у гэты вечар. Цяпер сапраўды сустракаюцца прадстаўнікі беларускай дыяспоры ў Польшчы з прадстаўнікамі аб'яднанага пераходнага кабінету. Ну і вядома, паколькі тут беларусы замежжа, многія беларусы тыя, хто вымушана, вядома, пасля 2020 года апынуўся за мяжою, то і пытанні, якія скіроўваюцца да прадстаўнікоў аб'яднанага пераходнага кабінету, таксама датычаць жыцця беларусаў у замежжы. Беларусаў тут таксама цікавіць захаванне самых сябе, захаванне сваёй культуры. І таму быў шэраг пытанняў да Аліны Коўшык, прадстаўніцы ў нацыянальным адраджэнні, ў пытанні беларускамоўнай адукацыі для дзяцей беларусаў у Польшчы. У прыватнасці, не так даўно ў Варшаве збіралі подпісы сярод нашых суайчыннікаў для таго, каб адкрыць школу з 1 па 8 класу на беларускай мове ў польскай сталіцы. Таксама паўстала пытанне, ці магчыма зрабіць ліцэй, каб і дзеці больш старэйшага ўзросту мелі магчымасць навучацца на роднай беларускай мове ў польскай сталіцы. Спадарня Аліна Коўшык сказала, што заўтра акурат будзе сустракацца і будзе задаваць гэтае пытанне міністру адукацыі Польшчы Przemysławu Czarnku. Вось. Таму, магчыма, будзе нейкая сувязь, будзе нейкі таксама водгук ад польскіх уладаў вось на такую просьбу ад беларусаў Польшчы. Яшчэ на пытанне было зададзена Паўлу Латушку, паколькі ён быў былы дырэктар Купалаўскага тэатру, і наш суайчыннік запытаўся, ці магчыма аднавіць паўнавартасна дзейнасць Купалаўскага тэатру ў эміграцыі вымушана, таму што гэта сапраўды вельмі моцная трупа, большасць актораў з таго, што, вядома, знаходзяцца акурат у Варшаве. І гэта было б вельмі істотна, у тым ліку не толькі, дарэчы, для дыяспоры, але агулам для беларускага народу, таму што Купалаўскі тэатр з'яўляецца сімвалам. Гэта вельмі важны такі культурніцкі асяродак. І тут спадар Павел таксама сказаў, што па гэтай пытанні, ўсё ж, паколькі ён цяпер прадстаўнік у пытанні транзіту ўлады, варта звярнуцца ў Раду беларускай культуры на чале з Будкіным, спадаром Будкіным. І тым больш, што цяпер Еўрапейская камісія таксама выдзяляе грошы на беларускія культурніцкія праекты, а таму, калі ёсць такая патрэба сярод беларусаў, то варта пра яе згадваць. Быў таксама чалавек, які запытаўся пра тое, што дагэтуль замарожаныя банкаўскія рахункі беларусаў ва ўкраіне, і вось чалавек ужо хоць і знаходзіцца тут у Польшчы, ён хацеў бы гэтыя замарожаныя грошы на украінскім банкаўскім рахунку перавесці на патрэбы збройных сілаў Украіны. Але кажа, што не мае пакуль што такой магчымасці. Вось звярнуўся з такім запытам да Валерыя Сахашчыка, прадстаўніка ў нацыянальнай абароне. Сустрэча, як спадарства можа бачыцца на экране, акурат за мою спіну ў беларускім хабе, яшчэ працягваецца. Дастаткова актыўна, як то кажуць, дапытваюць чальцоў аб'яднанага пераходнага кабінету. Увогуле, гэта такая звычайная традыцыя, калі Святлана Ціханаўская прыязджае ў розныя краіны, то акрамя сустрэчу з афіцыйнымі ўладамі гэтай дзяржавы звычайна ёсць таксама сустрэча з дыяспорай. Гэта з'яўляецца вельмі важным пунктам праграмы, таму што менавіта важна, каб мы беларусы адно аднаго не згубілі, каб нават распрошаныя па ўсім свеце ўсё роўна адчувалі гэтую нацыянальную еднасць. Віталь. Вітаў, дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Вітаў Сіўчык, спадарства, нагадаю, наўпрост з Варшавы, з сустрэчы беларускай дыяспоры з прадстаўнікамі аб'яднанага пераходнага кабінету. Ну і напрыканцы. Яшчэ адна тэма. Кітайскі Новы год, які ўжо наступіў. У даслоўным перакладзе гэты дзень называецца святам вясны. Ён лічыцца самым галоўным працяглым святам не толькі ў Кітаі, але ў іншых краінах Усходняй Азіі. Да 27 студзеня ва ўсім Кітаі будуць выходныя дні. Паходжанне кітайскага Новага года авеянае мноствам легендаў. Адна з іх кажа, што тысячы гадоў таму монстр-нянь напаў на жыхароў вёсак у пачатку кожнага Новага года, і вядома, што гэты нянь баяўся моцных гукаў, чырвонага колеру і яркага святла.
Гавораць, што з таго часу і захавалася традыцыя сустракаць Новы год з усімі гэтымі атрыбутамі. Як цяпер у Кітаі адзначаюць сваё галоўнае свята, глядзіце ў нашым наступным сюжэце. На гэтым у нас усё. Гэта была студыя Белсата. Я, Віталь Бабін, дзякую вам за ўвагу і развітваюся да наступных сустрэчаў у эфірах.